вітанне. Я Коласаў Тимофей. Вучуся я у 7 А класе. Дзяржаўнай установы адукацыі, сярэдняя школа нумар 18, горада Бобруйска. Прапаную вам верш Алеся Ставера «Журавлі на Полессе ляцяць». Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Разумею цяпер, чаму з выраю журавлі на Полессе ляцяць. Што ім тыя пагоды паўднёвыя, што ім пышны платанавы рай, калі клічуць іх далі сасновыя і азёрны рабінавы край. Сакавітыя божні мурожныя не заменіш нічым і нідзе, і зямлю, дзе сцяжыначка кожная у прыветлівы дом прывядзе. Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Разумееш тады, чаму з выраю журавлі на Полессе ляцяць.